распавядзіце, калі ласка, што гэта за выданні, ведаю, вось гэта якраз тыя новыя паступленні. Два асобнікі, якія распавядаюць пра жыццё, дзейнасць двух такіх знакавых гістарычных постацей. Гэта Пётр I, Пётр Вялікі, яго запіскі, і такая постаць, як Джон Чэрчыль, першы граф Мальбара. Якраз да нас трапіла частка, якая складала вось гэту частку заходнееўрапейскіх выданняў з 15 по 18 стагоддзя. Яны якасна усе выглядаюць, не гледзячы на час. Там выдатны, вось глядзіце, для бібліятэкі Храптовічы, па ўспамінах і апісаннях было характэрна вось такія скураныя пераплёты, нядрэнна захаваўшыся, з пазнакай секслібрысам Яхіма Літавора Храптовіча. Апошні міністр замежных справ Рэчы Паспалітай, кажучы мовы сучаснай, Яхім Літавор Храптовіч. Дыпламат Ліцвін з-пад Баранавіч, які падкрэсліваў беларускае паходжанне. Акрамя справ палітычных, не шкадаваў грошай на нацыянальны скарб у пераплётах. Быў такім заядлым бібліяфілам, збіраў якасныя выданні. Па-другое, набываў, меў магчымасць набыць часткі гістарычных кнігазбораў таго ж кардынала імперыялі, той жа часткі бібліятэкі Залуцкага. У 18 стагоддзі гэта быў адзін з буйнейшых і якаснейшых збораў, прычым не толькі для беларускіх земель, але і ў Еўропе ўвогуле. Рэлігійныя памфлеты часу рэфармацыі, каштоўнасці каталіцкіх манастыроў, дзённік Марыны Мнішак, калекцыя старажытных карт, што падарыў Станіслаў Аўгуст Панятоўскі, статуты ВКЛ, гістарычныя хронікі, перапіска Хмельніцкага з польскімі гетманамі. Шмат выданняў набывалі і агенты Храптовіча у Францыі, Германіі, Нідэрландах і Польшчы. Так склалася бібліятэка ў 20 тысяч кніжных адзінак. У другой палове 18 стагоддзя Храптовічы перавозяць свой набыты кнігазбор з Варшавы ў Шчорсы. Сёння гэта аграгарадок у Навагрудскім раёне. Так, апошні канцлер Вялікага княства Літоўскага тут будуе свой асабісты маёнтак, дзе нават каронік напамінае палац. Але, як бачыце, сёння гэта проста ўсё цагліны. А вось гэты будынак і ёсць тая самая двухпавярховая бібліятэка Храптовічаў. Канешне, зараз немагчыма паверыць у тое, што ў 18 стагоддзі гэта знакаміты культурны і навуковы кластар, дзе і захоўваліся тыя ж самыя 20 тысяч выданняў. Сюды, як на працу, хадзілі знакамітыя даследчыкі, а таксама пісьменнікі. Адам Міцкевіч, мабыць, стаяў тут і пеў оды сваёй гражыне. Скарбам кніжным карысталіся ўсе жадаючыя. З фондамі працавалі гісторыкі Лялевіль і Ярашэвіч, этнограф Сыракомля. А бібліятэкарам працаваў Ян Чачот. Але няма таго, што ранч было. Сёння будынак у Шчорсах – прыватная ўласнасць. Прадалі ў канцы мінулага года за 22 тысячы беларускіх на аукцыёне. Гэта значыць, чакаем апгрэйд. Плюс пры добрым надвор'і тут праводзяць экскурсіі і ўспамінаюць пра былое на шчорсаўскіх чытаннях. Возрождаем все сведения, которые доступны в библиотеке. Мы стараемся сохранить в издательскую работу или просто распечатать и в папочке сохранить, чтобы потом дополнять наши выступления, мероприятия, чтобы быть не голословными, если можно так сказать. Что до самой книжной скарбницы, то и тут ситуация вельми тяжкая. У 19-м стагодзе после смерти сына апошняга канцлера ВКЛ Адама Храптовіча пачынаецца страчванне кнігазбору. У 1913 годзе, напярэдадні першай сусветнай вайны, нашчадкі Храптовічаў перадаюць бібліятэку ў Кіеў на часовае захоўванне, так сказаць, на дэпазіт. Але з адной умовай, як толькі ў Беларусі адкрываюць сваю вышэйшую установу, бібліятэка пераязджае дамоў, на радзіму. На вялікі жаль, у Беларусі на той час не засталося ніводнай вышэйшай навучальнай установы. У бібліятэку Храптовічаў масава ішлі вучоныя. Ім сапраўды хацелася працаваць. А каб забяспечыць гэту бібліятэку для вучоных, трэба арганізаваць чытальную залу, трэба пасадзіць бібліятэкара, трэба зрабіць каталогі. І ясна, што ўладальнікам было цяжкавата гэта ўсё ажыццявіць. І яны, падумаўшы, прынялі рашэнне перадаць бібліятэку ў суседні найбуйнейшы навучальны і навуковы цэнтр. Такім на той час быў Кіеўскі універсітэт Святога Уладзіміра. Бібліятэка яшчэ шмат вандравала. У 1915 годзе з Кіева ў Саратаў падчас вялікай айчыны фонд адправілі ва Уфу, але зноў вярнулі ў Кіеў. Беларускі дзяржаўны універсітэт працаваў ужо 20 гадоў. Аднак і сёння пра 110 гадоў 7 тысяч асобнікаў знаходзяцца ў Кіеве.
У чым справа і чаго не вярнулі? Арыгіналу няма вось таго дакумента, у каторым, так бы мовіць, ёсць распіска, подпіс, пячатка ў сучасным разуменні, з завяшчаннем уладальнікаў, вось гэтых Храптовічаў, Буцянёвых, аб часовай перадачы дакументаў у Кіеў. І гэтым менавіта матывавалі ў розны час украінцы сваю адмову перадаць кнігі назад у Беларусь. І ўжо ў 1927 годзе украінскі савецкі ўрад прыняў рашэнне аб уключэнні гэтага кнігазбору ў фонды бібліятэкі Акадэміі навук Украінскай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. Скажам шчыра, асноўны стрыжань, фундаментальны, базавы, важнейшы, рарытэтных кніг старадаўніх, старарукапісных, старадрукаваных, якія з'яўляюцца сёння красою і гонарам кнігазбору ў Кіеве, гэта Храптовіч. Тое, што буйны збор знаходзіцца ў фондах Кіева – факт. Рэпартаж 1998 года мы знайшлі ў фондзе Белтэлерадыёкампаніі, дзе Кавалёў, загадчык аддзела старажытных кніг, тады бібліятэкі Кіеўскага ўніверсітэта, вядзе экскурсію па паліцах. Итак, мы с вами, наконец, перед самой библиотекой Храптовича. Вот эти книги, которые стоят на полке, и которые, каждая из которых имеет свою достаточно интересную историю. А вот эта книга, которая пришла к нам из библиотеки Залузского. Вот перед вами Вергилий, Гомер, как найболее, понимаете, эффективно выгнать водку, понимаете. Спроб вярнуць гэты беларускі цуд было шмат. У канцы 80-х, 90-х гісторыкі паціскаюць плячыма. У нас няма юрыдычнай базы для працэсу вяртання, але рэстытуцыя магчымая, бо ёсць пэўная легенда. Уважліва прааналізаваць яго тастамент. Маем мы магчымасць прад'явіць прэтэнзію? Я лічу, што маем. Наўрад ці яна будзе рэалізавана. Моцна сумняваюся, што такія рэчы, такія рарытэты выпускаюць з рук. Мы можам хіба толькі прасіць пра нейкае акт добрай волі, так бы мовіць, пра добраахвотную перадачу гэтых матэрыялаў Беларусі, бо яны тут узніклі, тут фарміраваліся і для нас маюць каштоўнасць. Вось такі акт добрай волі і зрабілі немцы. Нашчадкі былога афіцэра кайзераўскіх войск Германіі. У першую сусветную вайну маёнтак быў пад іх кантролем. Сярод немецкіх салдат, размещённых в усадьбе, был Херман Юлиус Шведзінгер, отец Марин Шведзінгер, передавший сейчас Беларуси эти уникальные книжные издания с экслибрисами Иоахима и Адама Храптовича. Именно он нашел и сохранил ценное книжное издание, которое завещал потом своим наследникам с пожеланием вернуть их туда, откуда они были взяты и где они должны быть. І вось у снежні скарбніцу зноў папоўнілі. Так атрымліваецца, што менавіта дзякуючы дыпмісіям мы вяртаем нашу гісторыю. Сёння пасольства Беларусі ў Германіі займаецца пытаннем 100 абразоў веткаўскай школы іканапісом. Раней іх канфіскавала мытня Германіі. Шансы вяртання вялікія. А вось што датычыцца ведаў, якія збіраліся беларусамі для беларусаў, справа, як кажуць, пахне рабаваннем сярод белага дня. Праца па вяртанні вядзецца ўвесь час. І вядома, што няма нічога таго, што не адбылось бы. Было б жаданне шукаць, знаходзіць нейкія вось кантакты, выхады, і нічога не магчымага няма. Нашыя веды ўсплываюць за мяжой зараз. Беларусы хвалююцца, ці не будуць яны кінутыя ў вогнішча. Пагарталі рэшткі вернуты беларускай раскошы ў галоўным эфіры. Лідзія Заблоцкая, Мікалай Лашкевіч, Анзор Тужаў і Сяргей Карнеяў.